Супакой добры сябры, вітаю вас з вянецкага лесу, хаця некаторыя кажуць, што это Нарыбоцкая пушча ўжо. Вырваліся з братамі, яны трошкі пашлі наперад, а я дарваўся, каб пару словаў для вас запісаць, каб гэты влог не быў проста такім National Geographic. І зараз такі час дзіўны, што ўсё-такі большасць людзей гэты час мае. І не ведае, што з ім зрабіць. Другая палова людзей гэта часу катастрафічна не мае, бо раптам мусіць нейкія абавязкі спаўняць, которые раней не спаўнялі, і это ўсё так змяняецца, і трэба ў этой новай сітуацыі знайсціся. Парадаксальна, што таксама размаўляючы з шматлікімі асобамі, чую, што гэты час такі, калі мінімалізаваліся кантакты, калі стараюцца неяк так трымацца у сваіх вось такіх блізкіх колах дома і так далей, стаў такім часам духоўным для іх. І тут, асабліва вось на прыродзе, бачым эту гармонію той прыроды, успамінаецца такая адна рэч, і хачу яе вам пакінуць. Калі ў апафтыгматах, такіх гісторыях пра яйцо пустыні, малады манах прыходзіць да старэйшага Аббы і кажа: Абба, што мне зрабіць, каб стаць добрым манахам, каб стаць святым? І Абба кажа да яго: слухай, сядзі ў сваёй келлі, не малюйся, нічога не рабі, просто старайся сядзець у келлі. Пачні з таго, што будзеш сядзець у келлі. Думаю, што это час самотнасці, которая для некаторых з нас з'яўляецца такім ворагам, это час такой цішыні, которая непрыемная, бо мы трошки ад яе адвыклі ў штодзённым жыцці, не з'яўляецца часам, который трэба перасядзець. Можа быць такім часам, который можам выкарыстаць. Каб пачаць з таго, што сядзім у сваіх келлях, не толькі знешніх, а ўнутры нас, у сэрцы нашым, задаем сабе важныя пытанні, важныя адказы на іх атрымоўваем, і бачым, што гэта нас прыводзіць да нечага добрага. Парадаксальна, гэта нас вядзе не да того, што мы закрыемся, а адкрывае на сябе, на іншых людзей, на Бога таксама. Для ўсіх людзей, которые в изоляцыі зараз і не могуць там у горадзе выйсці ў лес, выехаць каля кавалак леса і вянецкага, паглядзіце на нас, прыгожых такіх. Мы захоўваем сацыяльную дыстанцыю. Я ў 1,5 метра ад отца Павла. Пробує. Отец Павел. Отец Євген пробує убіжатися. Отец Павел має маску сховану на не в кармані. Да, його там руки сховав, бо немає перчаток. А ще один чоловік, який соціальну дистанцію підтримує, він вогулі спеціаліст від дистанції соціальної 3 метра. Ось, а ми собі йдемо, ось такий пригожий такий заход сонця. У нас класний. Що, мої дорогі, всі, хто там далеко, немає природи, ось, не переживайте, дасть Бог, ми хутко переможемо всю ситуацію, буде окей. Ой, як класно.